Вядомы музыкант, скрипач, пераможца конкурсу «Еўрабачанне 2009» Александр Рыбак сёння дасць сумесны канцэрт з Гомельскім сімфанічным аркестрам. Са сцэны абласнога цэнтра культуры будуць гучаць як вядомыя ўсім хіты, так і класічныя творы. А напярэдадні знакаміты артыст сустрэўся з юнымі гомельскімі скрипачамі і правёў для іх майстар-клас. На первую долю, на вторую. Типа, years ago, when I was younger. Напередодні гэтай сустрэчы хваляваліся ўсе – і арганізатары, і юныя гомельскія скрыпачы. Гамельчанка Кацярына Дзімідова займаецца скрыпкай 5 гадоў, але сустрэча з зоркай такой велічыні для яе адбылася ўпершыню. Очень ждалось нетерпение. Когда мы пришли, я уже думала, ну когда же он придет? Ждала давно, читала его биографию, очень даже интересно, какой он талантливый человек. На гэты майстар-клас прыйшлі навучэнцы амаль з усіх музычных школ ва ўзросце ад 4 до 14 гадоў. Александр Рыбак кожнаму ўдзяліў крыху сваёй увагі, даў прафесійныя парады. А потым рэпетыцыя той самай кампазіцыі, якая ў 2009 годзе прынесла яму поспех на Еўрабачанні. Дарэчы, услед за гэтым майстар-класам будзе вялікае выступленне. 2 сакавіка юныя музыкі разам з Гомельскім сімфанічным аркестрам і Александрам Рыбаком выйдуць на адну сцэну. Он сказал, что ему очень понравился оркестр. Ему очень комфортно работать с оркестром. И нам в том числе было крайне комфортно с ним работать. Человек положительный, позитивный, но в меру требовательный и знает, что такое работать. Поэтому нам было очень приятно с ним работать и с нетерпением ждем новой встречи с ним. И я думаю, что тот концерт, который получится, он будет... Это такой микс, то есть будет эстрада. Будет класіка. І такого Гомель еще не слышал. Гэта першы канцэртны візіт Александра Рыбака ў Гомель. Артыст правёў рэпетыцыю з аркестрам і зараз чакае ўсіх на свой канцэрт. Александр Лупіненка, Міхаіл Рабко, Тэлерадыёкампанія, Гомель.